Я думаю, гэта апошняе пакаленне і ўжо трэба змірыцца з тым, што праз некаторы час папяровай наш мір проста не будзе. Я толькі додам, што мы працягваем з этой сустрэчы размовы са свабодай у межах Гродна медіарума, які тыдзень таму, 10 дзён таму пачалі. Александр Федута першым госцем, сёння Егор Марцинович. І вось адразу добра, што ухапіў адразу тэму нашай размовы, бо я працягваю набываць. Правда, апошняе те самае дзеля салідарнасці, бо мне не падабаецца ў нашай ніве што? Вось гэтай вось. Гэта фактычна дайджест збольшага. Тое, што сапраўды можна прачытаць на сайце. І Чаму так атрымалася? Усё вельмі проста. Калі мы пераходзілі з фармату штотыднёвіка на штомесячнік, у нас была такая светлый ідэал, што вось будуць журналісты пісаць некія вялікія такія сур'ёзныя тэксты ў газет, такія вечныя тэмы, а ўжо звычайна навіны на сайт. Але атрымалася, што у журналістаў няма абсалютна ніякай унутранай матывацыі пісаць у газету. у журналістаў нашай нівы ці у журналістаў нашай ніве, але я падазраю, што журналісты ўсе ў Беларусі таксама будуць. Таму што калі ты пішаш у інтэрнэт, ты апублікаваў тэкст, праз хвіліну, 2-5 ты атрымаў нейкія адказы, нейкае там альбо ўхваленне, альбо крытыку, цябе абмяркоўваюць, з табой спрачаюцца, ўсё такое. Калі ты дакладна можаш убачыць, колькі цябе чалавек прачытала, наколькі яны там цябе чыталі думліва пахвілінна, там твой тэкст адолелі за хвіліну, альбо адкрылі 2 першыя абзацы і выйшлі, уся статыстыка ўнутрана існуе. Калі ты пішаш у газету, ты напісаў, аддаў, і тэкст кудысьці улецеў, і ты ўжо не ведаеш, ён гуляе, не гуляе, недзе яго чытаюць ці не чытаюць. Проста табе становіцца нецікава ўдзельнічаць вось у такой гульні, у працу ў пустату. Таму патрохі, месяц за месяцам атрымалася так, што да, вось цяпер газета гэта проста, фактычна спіс найлепшых матэрыялаў з сайта за месяц. Натуральная эвалюцыя. Добра, але вяртаючыся да вось тых вялікіх тэкстаў, я магу параўнаць што? Магу параўнаць нейкія польскія выданні, украінскія, зноў жа расійскую медузу тую ж самую. Там шыкоўныя тэлондрыды так званыя, то есть тое, дзе нейкая аналітыка, дзе нейкае расследаванне. Это тое, што, як што называецца, будуе наше разуменне пра тое, што адбываецца ў свеце. Це не проста тыя інфармушкі, якімі сёння у Беларусі тая ж самая наша не славіцца. Я буду максімальна шчырым. Я не ведаю, якая колькасць журналістаў у Беларусі умее пісаць, хоча пісаць якасныя лонгрыды. Яна невялікая. А яшчэ шмат з тых, хто хацеў бы пісаць, не умее проста гэта рабіць. Ідзе абсалютна натуральны працэс, што людзі імкнуцца рабіць тое, што іх атрымліваецца лепш. Альбо то, што патрабуе ад іх тое, што патрабуе чытач, і тое, што патрабуе рэдакцыя. У нас, вось я ўзначаліў сайт, выданне паўгода таму. І мы адразу змянілі сістэму аплаты. Сістэма аплаты журналістаў, яна напрамую прывязваецца да праглядаў на сайце. То бок, калі ваш матэрыял прачытала 20 000 чалавек, вы атрымаеце X суму. Калі прачытала 5 000, атрымаеце ў 4 разы менш. Гэта на дадзеным этапе мы палічылі найсправядлівым, найперспектыўным рашэннем. Чаму так? Чаму да такога рашэння прыйшлі? Наша ніва ў маім уяўленні мае перад сабой 2 звыш місіі. Яны пераклікаюцца, але іх 2. Адна гэта распаўсюд, скажем так, альтэрнатыўнага беларусацэнтрычнага погляду. То для нас прынцыпова ж, каб беларуская гісторыя, беларускія навіны, каб іх чытала найбольшая колькасць людзей, менавіта у апрацоўцы нашай, не з Медузы, не з НТВ, не з савецкай Беларусі, а ў нашай апрацоўцы з нашага, скажем так, светапогляду ідэалагічнага складніка. А місія другая гэта, скажем шчыра, што сітуацыя з беларускай мовай у краіне, яна жахлівая.
І наша задача гэта, каб як мага большая колькасць людзей хаця б у пасіўным выглядзе успрымала беларускую мову, сутыкалася з інфармацыяй па-беларуску. Я разумею, што тэкст пра якую-небудзь там культурную выставу прачытае 500 чалавек. Тэкст пра шмаравідла, па-беларуску тэкст, прачытала ў выніку 70 000 чалавек. Для мяне шмаравідла гэта лубрикант, да, змазка для інтымных для інтымных. Вось, для мяне прынцыпова, каб як мага большая колькасць людзей, якія ў жыцці рускамоўныя, хаця б прачыталі слова шмаравідла з беларускім і ў сярэдзіне, каб яны па магчымасці запомнілі гэтае слова і каб магчыма калі-небудзь, калі сітуацыя палітычная зменіцца, ўлада зменіцца, нейкая дзяржаўная падтрымка беларускай мовы, каб у іх была магчымасць хоць на пасіўным узроўні пратрымацца з валоданнем беларускай мовы. То есть не важно что, главное, каб было не важно што, да, абы каб было па-беларуску. Любыя тэмы, максімальная шырыня поглядаў. Калі казаць пра самыя чытаныя матэрыялы, да, сярод іх шмат тых, што ідуць у рубрыцы «Каханне і секс». І гэта абсалютна нармальна. Мы абралі такую стратэгію, што мы прапануем чытачу тое, што яму хочацца прачытаць. Я усім тым, хто на гэтых словах бываюць тыя, хто закатваюць вочы, кажуць, куды каціцца наша ніва, я хочу адзначыць, па-першае, што калі ў пачатку 20-го стагоддзя адкрыць тую пачылку, то, напрыклад, на палову, не на палову, на агромністую частку старонкі ішла рэклама прэзерватываў, і гэта нікога не турбавала, не хвалявала. Гэта было той час, як айфон быў, фактычна. Ну, фактычна, да. Іншае пытанне, што ось, калі я, напрыклад, прыходжу ў сталовую, прашу, дайце мне сосіску ў цесце. Прымітыўную, банальную, нізкую, можа для кагосьці несмачную, а мне официант, продавец отказывает, не берите сосиску в тесте, она подождать стоит, а вы что? Возьмите фарфали. Я отказываю, я не хочу фарфали. А мне начинает официант, редактор тлумачить. Не, вы повинны взять фарфали, вы повинны дорасти до отчувания того, что вы гурман и все такое. Читач нікому нічого не повинен. Коли його імкнуться там, коли імкнуться йому скармлюватися виключно серйозні теми, він просто розвернеться, сидє і відшукає той портал, де його не будуть грузити, а де йому дадуть і відпочити, і отримати інформацію. Добре, ну що робити? Долучайтесь сюди, спокійно задавайте питання. Відкрита атмосфера стоїть у нас. Що робити з тим, хто хоче серйозних текстів? Чим славилася наша Ніва, знову ж одроджена наша Ніва початку 90-х, це інтелектуальними текстами. Тексты, які змушали думати, змушали спрачатися. Це було те саме альтернативне міркування, ну, якби те, що називається, ще не створали опінію, да? Перший, один факт, який ілюструє, я з великою повагою ставлюся до праці нашої Ніви у 90-ті. Але от я просто приведу один приклад, який мене як журналіста, він шокує. Коли у липні 94-го обрали на президентских выборах Александру Лукашенку, наша Ніва не полічила потрібним про це написати. Увогуле у газеті за той тиждень, за наступний не було інформації, що в Білорусі пройшли президентські вибори на їх з таким-то процентом перемоги Олександра Лукашенка. Пробачте, в якому світі треба існувати, каб не писати про те, що відбувається в Україні. Для мене це загадка, для мене це, я усприймаю цей шлях як тупиковий. Коли наша Ніва виходила у 90-ті, її тираж був 2000 особників. Коли ось, скажімо так, апошнія місяці, коли ми були ще штотижневиками, ще активно працювали з паперовим виданням, наклад доходив до 8000. Ну, я не ведаю, як можна порівняти 2000 і 8000. Для тих, хто імкнеться відшукати там аналітику, інтелектуалістику, ну, пробачте, можна її на свободі поглядати, можна у новому часі поглядати. Це я коли кажу по-білоруську. На свободі зменшається. Тоді подумайте, може це просто натуральний процес. У нас хапає і історії, і літератури, і ніяких колонок, інтелектуалістики. Той, хто захоче, шукає цю інформацію. Ну, але ми ситуацію теперішню, на мою думку, повинні
у першу чергу ісці за читачом, які хоч у нейкім выглядзе готовы спажываць інфармацію па-беларуску. Вот это певна комерціалізація, певна якби хода за читачом. Це не помилка, тому що читача в будь-якому випадку більшість, масову більшість буде цікавити, ну, завсюди вот этой там кишення, там здоров'я, там ще нечто. Ну, але ж якби задача, ну не то, що задача, але ну, в певному сенсі формувати світопогляд. Вы знаете, в порнографических сайтах такая посещаемость может стоить и что-нибудь эротическое. В силу обставин мы не можем Конкурировать. в силу закона мы не можем такую вот Любовь информацию не будете куда Мы нравится. подумали. Я хочу, про то, что вы кажете, это якби у теорії гэта все выглядае класна. Але те, хто читають нашу мову більш постійно, звернули увагу, що за апошні час у нас у рази виросла кількість реклами. Гэта тое, што дазваляе мець фінансавую незалежнасць, фінансавы падмурак, і гэта тое, што ну, якби, гарантуе працу рэдакцыі на будучыню. Калі ты ствараеш партал, які чытае 2000 чалавек, табе ніякі бізнес на камерцыйных умовах грошы ніколі не дасць. Таму што ну, ён разумее, што гэта мінімальная аўдыторыя з мінімальнымі, што ты з яго не зможаш взяць шмат грошай. Калі я ўзгадваю, я прыходзіў в нашу міву, гэта быў недзе 2009 год, як журналіст Андрей Бенько, тагачасны шэф-рэдактар, ён казаў, што вось наша задача гэта хаця б пастарацца дагнаць там беларускі партызан, навіны бай, усе такія. Мы ўсе журналісты адказвалі, Андрей, што вы за трызмамі нам гаворыце, гэта немагчыма, дзе яны, дзе мы? А мы у дадатак яшчэ працуем па-беларуску, хто захоча па-беларуску што чытаць. Калі адкрыць цяперашнія адкрытыя інтэрнэт-лічыльнікі, то сярод тых СМІ, рэдакцый, якіх месяца ў Беларусі, наша Ніва выйшла па чытанасці на 3-е месца. Першы Тутбай, бесспрэчна, другі онлайнер, бесспрэчна, з агромністым атрывам. Але на 3-м месцы ідзе наша Ніва. Калі нам казалі, што ну, хто будзе чытаць па-беларуску, ніхто, мы вот, ну, якби, патрохі маленькімі крокамі ішлі ўперад. Мне здаецца, гэта больш аб'ектыўная і больш дакладная ацэнка працы, чым вось ацэнка такая абстрактная, што прабачце, што вот вы не выхоўваеце эліту, ці вы выхоўваеце эліту. Калі вот задацца мэты выхоўваць эліту, я не ведаю, які вот, ну, да якойсьці мэты, вот, які будзе крытэрый таго, што вот мы выхоўваем эліту паспяхова, а ты выхоўваеце не паспяхова. Либо не читаю, либо читаю ваш сайт. А? Либо читаю, либо не читаю. А хто эліта? Я думаю, те, кто не читает, лучше, чем те, кто читает, на жаль. Нет, а вы просто опишите социальный портрет, кто такая элита в Беларуси, интеллектуальная элита. Ты, кто читал, начинал з нашої Ніви расти. Ну, ім'я, один вот умовний чоловік, відомий, який вот 100% ранее читал, а теперь перестал читать. Я, наприклад. Бачите, ну я не ведаю, ці можна таким білоруським от, якби, назвати відомістю. Можна? Окей, крыўдна, что вы не читаете, але я спадзяюся, что калі вы открыли, то вы б знайшлі што пачытаць цікавага таксама. Нет, справа в тым, я бы знайшоў, конечно, але теперь это, нават калі не браць там великую ступень жаўцізны, это все другасное, разумеете. А что вы читаете? Читаешь что? Да, вот вы особисто. Как першісная? Ну, Свободу російську читаю. Перше, другосне і третьорадне. Ось 3 портали, на яких ви отримуєте інформацію про Білорусь. Про Білорусь? Да. Фейсбуком. Ви просто відмовилися від усіх СМІ і перейшли в соцсети. Ну, не зовсім. Ну, просто вот я скажу щиро, что я не могу уявить, что я буду открывать российское радио «Свобода», бо это не для меня и не про меня. Я живу проблемами Беларуси, и мне с большего вот то, что отбывается у России, это просто я бы вот сдалек през окно поглядеть, на кольки они там деградовали, там же не только Россия. Ну, еще Казахстан, Кыргызстан, все инше, это еще меньше не цікавит. Весь свет.
А? Увесь сусвет. Ну, але Я ми чого ж- не буду шукати у нашій розумієте, дні. ми Вже не живемо- шукав би у нашій дні. Я вам скажу, коли от навіть коли абстрагуватися від того, що тепер по вашим міркуванням я скатилася у жовтіню, коли я приходив у 2009-му, існувала як тоді, як і тепер, сама нечитана рубрика, яка була не цікава нікому ні в якому вигляді. Міжнародна новина. Так я ж про це і кажу. І тоді ми не були Тому що я вони ще другосні, жовтіли. розумієте? А? Тому що вони другосні були. Ні, я не були, ви відаєте, як і тепер у газеті «Новий час» друкуються на сторонку артикули про те, що означають парламентські вибори в Ірані. Тоді це друкувалося у нас, тепер у «Новому часі». А це не цікаво нікому. Воно, можливо, створює контекст для 50 інтелектуалів, але це не цікаво читачу, це не треба читачу, просто ніяк. Я його в це не хвалюю. Може читачі не ти просто подобралися? Там їх не Ну, кожен. ви ведаєте, у нас тепер, я зараз вернуся, у нас по статистиці тепер кожний будній день заходить на сайт 40 тисяч чоловік. Це якби не найлепші лічби серед аудиторії, серед білоруських СМІ, але у чому у нас абсолютна перевага, це у абсолютній лояльності аудиторії. Тому що кожен з цих 40 тисяч чоловік, він відкриває, у середньому відкриває 5 сторонок. Тобто у більше 6 інших СМІ, у той же «Свободи», і він відкриє 2 сторонки і вийде. Тому що, ну, якби що захотів, там убачив, і все. У нас чоловік іде, може у вашому сприйманні по другосних, може по нецікавих, може по жовтих темах, 5 артикулів, 5 новин відкриває, і агулом проводить на сайті 11,5 хвилин. 11,5 хвилин – це найлепший показчик з усіх білоруських порталів, в принципі, інформаційних. Ну, може, напевно, сайти побольше, я не порівнював, я не веду ці існують іменно білоруські. Але коли чоловік проводить на сайті за один заход 11,5 хвилин, це означає, що він високо оцінює працю. Ну, а проч того 1%, хто заходить на 11 хвилин, правда, убачить усі наші помилки, написати у Facebook, ну, наскільки вже деградувала НН, от прям не буду їх більше ніколи читати. А на наступний день знову опублікувався такий пост, я вчора обіцяв ніколи не читати, на наступний день знову відкрив і знову обіцяв ніколи не читати. А таких много. Дивіться, що залежить від інтерпретації? Конечно. Коли чоловік шукає жовті новини, у вас їх много, і він проводить 11,5 хвилин. Ну так і що ви там? А той, хто шукає інтелектуальне число, він де проводить час? Не ведаю, де проводить. Так от Я думаю, що це вас повинно найбільше цікавити. Ну, мене цікавить аудиторія, яка прийшла на сайт, так, мене цікавить, ось, у мене, уявіть, ресторан, де мені приходить чоловік, мені потрібно його ідеально обслужити. Я не достатково той ось аудиторії, яка існує, і я розумію, що потрохи може обмін, ще хтось підтягнеться, буде проходити, бачить, що у нас цікаво, і на огоньок забіжить. Але імкнуться виганяти тих, хто імкнеться прочитати ось ці легкі теми, ну, я не бачу в этом сенсу. Коли вертатися до подолов, які там почали, розширити, поширити аудиторію, є башники. Робіть більше блюдов некого високого уровня, запрошати неких кухарів. Робіть некую реконструкцію ресторану, яким там високим... Коли казати про гроші, можна продати одно блюдо високої кухні і заробити ті самі гроші, як на 100 хот-догах. Коли казати про рекламу і про якість реклами, і про якість аудиторії. Вертаемся до другой миссии НН, что нам хотелось бы, как информацию по-белорусски прочитал не один интеллектуал, не один вот из Фарфали, а 100 человек с хот-догами. Потому что иначе по-белорусски они не отримають інформацію. Вот в чому проблема. Я б Больно хотіла не цікаво. підтримати Федора Єгора, що хот-доги так само треба робити добре. Конечно. Фастфуд так само може бути добрим, і мені здається, що це більш такі реалістичні підходи до білоруської публіки, до білоруського читача. Я такі, а не інші, якби. Про шмаровідла кажуть по-російську, нехай кажуть по-білоруську, тому такі народні теми так само треба писати якось не бачити, ну просто не закриватися, Поэтому як не було проблема в в Європі. якості, трудності, специфічності. Я ж не кажу тепер про якість. Було ще Ігор, було питання у вас. Ну, так. За- Дякую. У мене якраз питання так само про аудиторію. Ось тут вспоминали порносайти і інтелектуальне видання. Якби безумовно, що порносайту там хай буде, ну, не ведаю, возьмем умовних 100 неких одинок аудиторій, а у некого інтелектуального сайта це буде
один чоловік. Але ж якби міняють ситуацію у світі, збільшого якраз ті, хто читають інтелектуальні ресурси, а не ті, хто ходить на порносайти. Якби ці, ну я не з поклопом, я захопляюся тим, що ви зробили, що читають насамперед по-білоруську. Але ось, ну, ці неупускаємо якраз, тобто ці упускаєте ви високометову аудиторію тих людей, які можуть стати, ну, початком зміни, тобто ці не пойдуть яны шукати і говорити у некую іншу аудиторію. Тобто ці це не буде просто розмовляти по-білоруську, деля там прикола, деля там, ну, некое такое, ці не сидять, это бла-бла-бла по-білоруську. Ось чим. По-перше, коли я буду, коли от у Гродні, в Білорусі всі почнуть розмовляти по-білоруську з бла-бла-бла, я буду щасливим. Це буде означати, що одна з місій НН виконана. Але коли ви кажете про підрихтовку еліти, ну, якби ніхто ж не перешкоджає ніякому інтелектуалу створити гурток, створити свій портал інтелектуалу по-білоруську, там ці ще як, і робити свої інтелектуальні СМІ з виключно високим, якби, от, у інтелектуальному узровньому походженню у цій супольності, на здоров'я, без питання. Але питання, що чомусь усі кажуть, що це круто було б зробити, круто, каб це зробила наша Ніва, але ніхто не хоче це зробити сам. Мається реклама, ви самі кажете про те, що реклама повеличилася, може бути, не знаю, може в планах є таке, за кошт цієї реклами збудувати некий такий додаток, як жіночий, так і інтелектуальний, або разом. У нас є ідея повести, вот ще один з галінуванням, один з керунків у історичний бок. Тобто я не кажу, що це вот некая інтелектуалістика в плані філософії, тому що я скажу щиро, що коли ми будемо робити свій вот, історичний додаток, там буде худший артикул не про розвиття білоруської філософії початку 20-го століття, а худший топ-5 коханок Станіслава Понятовського. Але це вот, ну, це я просто утрировано, я не веду, скільки його було коханок. Але коли ми вот у той керунок і пойдемо, це так само буде рух у масовість і місія буде додаткова, це вот, як умовний школьник, 10-класник мог отримати від батьків, ці купити сам такий часопис, там ці таку сторонку відкрити, і отримати таку інформацію. Тобто це буде, наприклад, читанка для дітей, а не буде читанка для інтелектуалів? Ви ведаєте, П'ять коханок. коли... Ні, ну, едукація для школьників 17-15 Скажу, років. що я упомню, що моя бабуля, якої 83 роки, з великою свободою прочитає інформацію про коханок Станіслава Понятовського, тому це не тільки для дітей. Але коли казати про те, які от існують, наприклад, історичні там, портали, книги і все інше, коли зайти у будь-який супермаркет Мінська, ну, в принципі, в Гродно буде абсолютно аналогічно, у той же Короні, там будуть стояти книжки Тараса, Дзержинського, ну, от цих всіх авторів, які не є науковими, там, ну, якби, з моєго пункту гледження, там, катастрофи в історичному пункті, ну, з історичного плану, это, ну, это вот уже такая крайность, прям вот крайность. Але гэта тое, што вот ідзе чалавек, ідзе рабочы з Азота, купляе кніжку прачытаць увечары, як мы у 11 стагоддзі білі маскалей. І ён хоць у нейкай ступені прыходзіць да гісторыі, бо іначай ён не прыйдзе ніяк. Часопіс Рахе мае наклад, там, не ведаю, 200 або 300 асобнікаў. Там працуюць найсумленнейшыя людзі, класныя гісторыкі, але іх не хоча ніхто чытаць. Можно просто один такий комментарий. Да? Я, в принципе, подтримливаю вас у тем плане, что вы сайтом робите, потому что робите то, что робили в свой час стваральники нашей Нивы. У нас існує такий образ, що стваральники нашої Ніви, перш за все, інтелектуали, які керувалися думкою про білоруську мову, білоруську національну ідею, а про те, що вони намагалися таким чином донести інформацію, перш за все, для сельских жихаров, яким насамрэч читать, наприклад, некие захапляльные вершики, ці ідеї про те, що їм лепей було прочитати про 10 нехто скрав корову, ті як там нехто з кимсь побилися,
паглядзець на рэкламу парфуму тых жа прэзерватываў, якія, ну, канешне, не айфон быў, але нешта новае, рэклама, да, там гарэлкі якой. Людзі гэта бачылі і да іх даходзіла, да? Але, канешне, там была іншая сітуацыя. Беларуская мова панавана, да? У гэтым асяродку, наадварот, скажем, культываваліся іншыя. Наша ніва сайт патрэбны. Справа ў тым, што сайт робіць патрэбную рэч, ён намагаецца данесці слова па-беларуску рознымі шляхамі, але іншае, з майго пункту погляду, тое, што ператварылася газета, ператварыўшыся ў месячнік, гэта ввогуле вельмі, і мякка кажучы, не пасуе рэдакцыі нашай нівы. То есть, калі сайт вы робіце з майго пункту погляду, які праглядае, ну, конечно, там мне не цікава, там, ну, тыя тэмы, пра які вы кажаце, мне цікава больш гісторыя, зразумела, іншая. Ну, добра, кожнаму сваё, разумееце, вам адно, мне другое. Але, скажем, газета, месячнік, і каб публікаваць артыкулы, якія там карыстаюцца, ну, гэта зусім. От наадварот, газету трэба было рабіць як інтэлектуальную, і гэта не губляць. А зараз во што яна ператварылася, ну, гэта не тое, што павінна быць. І таму маю такое... Кожным словом, абсолютно. Таму маю такое пытанне. Мяне цікавіць, колькі наведвальнасць расійскамоўнай версіі нашай нівы. Вось мы кажам пра беларускую мову, колькі расійскамоўная складае? Тут я могу адказаць адной лічбай, але я тут патлумачу спачатку. То бок, калі мы возьмем звычайны медыянны артыкул, сярэдні, такі звычайны артыкульчык, будзе прапорцыя прыблізна 70 на 30. То есть 30% рускамоўныя? Конечно, да. І гэта таксама, для мяне, гэта прынцыповае пытанне, калі вы открываете российскую версию, и она, ну, скажем шчыра, куцая, кастрированная и все такое. Калі мы ее пачнем рабіць з імпэтам, на жаль, можа атрымацца так, што яна пераможа беларускую версію. А тады просто, ну, навошта нам працаваць? Таму да, яна пакуль што існуе просто як калька, то бок артыкул з'яўляецца па-беларуску, і пасля адзін чалавек сядзіць і гэта ўсё перакладае на рускую. Якую місію адпавядае? Секундочку, вось. І у чым лічба это не одна, але існуюць артыкулы, якія, ну, я не ведаю, там які-небудзь крымінал, там ці штосьці там з Лукашэнкам, якія трапляюць у расійскія пошукавікі, расійскія Ньюз Яндекс, там Ньюз Mail.ru і ўсё іншае. І бывае, што прыбягае на сайт нейкая анамальная куча народу, і, ну, з Расіі. Яны гэты артыкул адкрываюць, яны, магчыма, і меркуюць ввогуле, што гэта ў Расіі, не ў Беларусі адбываецца, але за кошт вот таких артыкулаў, дзе ўвогуле руская версія прачытваецца больш, чым беларуская, агульны працэнт, ну, трошкі яшчэ скарачаецца. То бок, я думаю, ну, у прынцыпе, ля прапорцыі 70-30 яно існуе. Часам яно можа трошкі там уздымацца, апускацца. Для чаго існуе расійская версія? Да, для того, каб прыходзіў чытач рускамоўны, які, магчыма, зачэпіцца за беларускую мову. То бок, у нас вот усе, калі, напрыклад, вы пераходзіце на расійскамоўную версію, а пасля захочаце вернуцца на стартавую старонку, адразу адкрыецца беларуская. А пасля ўжо ты шукаеш ці не, ці шукаеш па-руску. То бок, это такая вот спроба падпіхваць беларускамоўныя тэксты рускамоўнаму чытачу. Я вот з усяго кола сваіх знаёмых ведаю двух людзей, якія усвядомлена адкрываюць ад пачатку рускамоўную версію. Это фотограф адзін там з Тутбая і там яшчэ адзін чалавек. Усе іншыя, як бы, ну, альбо не прызнаюцца, альбо чытаюць па-беларуску. Пра газету я згодны абсалютна, але я разумею, што она выдаецца, каб захаваць рэгістрацыю. Каб захаваць, ну, у прынцыпе, она купляльная. Яна цяпер з накладам 5000 часовнікаў, 5500, было цяпер уже 5000, але яна купляецца. Ну, это ўжо старая, відаць, да? Зачытана. Яшчэ яна толькі, ну, яшчэ адне мы, ізноў-такі, разумееце, калі глядзець збоку, гэта можа, вот, вся эта ситуация з нашай нівай успрымацца, што вот, нехта вырашыў пагуляцца ў бренд, такі круты, яго вот сапсавалі, все такое. Ну,
калі мы вешаем абвесткі про тое, што мы шукаем журналістаў, вы ведаеце, 1 з 10 журналістаў, тых, хто скончыў журфак ці там самавучак, яны ў стане па-беларуску пісаць хоць больш-менш без памылак. У нас, як бы, калі я ўбачу класнага аўтара, які там малады, таленавіты, ўсё такое, які гатовы выпісаць крутыя аналітычныя тэксты па-беларуску з вялікай асалодай, атрымем з рукамі. Ну, але гэта адзінкавы прадукт, які, апроч таго, мы з фінансавага пункту гледжання перацягнуць у кагосьці крутога, ну, не можам. То бок тых, хто прыходзіць да нас, гэта людзі, якія ідэйна настроеныя, якім прынцыпова падабаецца, прынцыпова цікава працаваць у нашай ніве. А тое, што паклікаць, не ведаю, там з тубая класнага там аглядальніка, ну, за кошт чаго мы прыцягнем такого. А тыя, хто прыходзяць, да, яны не кожны імкнецца аналітыку пісаць, это нормальная ситуация. Я хотел бы до размовы з Падара Сергея Старцова долучыць. Першага, хіба што галоўнага аўтара нашай нівы з Гродна, першага маю на увазі адроджанай нашай нівы у пачатку 90-х. Падар Сергей, вам сённяшняя наша ніва і сайт падабаецца ці не? Калі падабаецца, то за што, калі не падабаецца, так само за што? Ну, я сижу, слухаю, мне цікаво і шмат думав, як вся ця концепція. Максимально щиро, кажіться. Нове. Можливо, тих, хто читає по-білоруську, таких людей, ну, менш. Я переконаний, що в той же Росії там тисячі, десятки тисяч людей, які потребують текстів сапрати тих, об яких говорилося тут, що їх стало не хапати. Ну, на контоплати, ну, так само, нібито редакція все усвідомляє, всі будуть писати про бюст туди. Ну, слухайте, як це вийде. Розумієте, це, ну, сапрати потрібно некая, задумаєшся, золотая середина. Нібито рація є, але всі будуть писати про бюст, ніхто не буде писати. Ну, я читав на нашій ниві, там, то, що було про Парижті на Замковій горі, ті матеріали, мені це цікаво, мені це хвилює. Ось, але ну, про бюст я не читаю, про канібалів так само не читаю. Розмовляв з Середичем, Йосифом Павловичем, редактором «Народної волі». І от існує у Мінську така вулиця Альшевського, де знаходиться найбуйніший центр там поховання, ритуальних посух і все таке. І от він каже, а от я катаюся з дома у центр Проспекта Альшевського, гляджу, когось ховають. Думаю, от чергового моєго читача повезли. Ну, давайте якби об'єктивно, що коли казати про паперову версію, стале покоління я ще читаю, з молодейшого читати не буде ніхто. Ну, якби, в принципі, ніхто не буде на що купляти за гроші то, що я можу взяти безплатно. Ну, это, в принципе, в Беларусі я не можу уявити, як хтось створив от тепер з нуля паспіхову газету, яка б хоч трохи читалася. Коли 5 років тому я мог спуститися у метро, бачити у когось у руках там пресбол, у когось білу газету, ну тепер в огні ніхто не читає. Тому, ну, якби, орієнтуватися на тих, хто імкнеться от, у старому форматі отримувати інформацію, ну, це не перспективно, це безсенсовно просто. Ми розуміємо, от, у чим мета у нас, той, кому тепер 15-16 років, праз 5 років він там відучиться в університеті, він от, буде самим, як би сказати, передовим перспективному плані оплати поколінням. Яким чином нам зачепити теперішніх підлітків, щоб вони читали по-білоруську і читали нашу ниву. Ті, хто там 40-годовий, 50-годовий буде читати нас окей, не буде, ну, шкода, що чомусь дороги розійшлися, ну, щось не склалося. Але треба у перспективу глядіти. Ну, знову ж, але ми кажемо не тільки про паперову, але ще про що будуть читати, скажімо, той самий 15-16 годовий. Я можу зараз... Поверьте, що про аналітику, я розумію, але... філософську вони докладно не будуть читати. Може я утрирую трошки, але ці були б ви, ці був вже той же самий Денько, коли б не наша ніва, ну в широкому сенсі, та 90-х годов. Просто у людей чомусь існує у сприйманні, що наша ніва – це такий некий ось ліхтар, який з 91-го там, по 2010 збирав до себе всю
беларускую эліту, а пасля ліхтар включылі і што цяпер рабіць? Ну, як бы шмат хто праходзіў беларускасць па-іншаму. І зноў-такі тыя, вот я разумею, што у 90-е там было больш філасофіі, больш гісторыі, ну але, як бы сказаць, оно ўсё засталося ў тэорыі, якія ты філасофскія ідэі спрацавалі. Жаночий додаток, это наша Ніна, да? Ці повысила гэта читабельность? Патлумачу, таксама на некалькіх прыкладах. Па-першае, што такое наша Ніна, хто не ў курсе, гэта жаночае адгалінаванне нашай Ніны. Там, пры ўсёй, можна как бы выглядае амбітна і ўсё такое, там працуюць дзве аўтаркі, якія адначасова, адзначу, абвінавачваюць іх і феміністкі ў тым, што яны гробаныя кансерватары патрыархальнага ладу, і адначасова абвінавачваюць з боку іншага кансерватары ў тым, што яны прадаліся гробаным лібералам. І вот это адначасова яны балансуюць у сярэдзіне. Што нам дало стварэнне нашай Ніны? Па-першае, як я казаў, прыводзіў статыстыку, нашу Ніву чалавек, які адкрывае, ён прачытвае, адкрывае 5 старонак за раз. У нашай Ніны, паколькі гэта больш нішавы такі праект, больш сканцэнтраваная інфармацыя, нібыта, якая магла б зацікавіць жанчын, там лічбы проста анавальныя, там сярэдняя колькасць прачытанняў 10 артыкулаў. То бок чалавек, які заходзіць на Ніну, адкрывае ўсё. Гэта тое, чаго мы прыблізна і хацелі, пакуль іншае нам не атрымліваецца. Мы чаму ўвогуле стваралі? Працэнт мужчынскай аўдыторыі на нашай Ніве складае каля 65%, у жанчыны толькі 35%. Мы спадзяваліся, што на Ніне будзе большая доля жанчын. Яна большая, але не настолькі большая, як мы хацелі. Усё адно там недзе, уже не 65 на 35, там хай 55 на 45, але ўсё адно мужчын у Ніне больш. Гэта яшчэ мы не дапрацавалі. Чаму яна істотная і для чаго патрэбная? Існуюць рэкламадаўцы, якія кажуць, мы гатовыя рэкламавацца, гатовыя даваць вам грошы, але чого-то нас смущает случак у мега галоўны на мяне Лукашенко там трычыць, там некія міністры, або што нам было такое, как без палітыкі. Окей, вось вам сторонка без палітыкі, рекламуйтеся там на здоровье, мы готовы забеспечить любое ваше жаданне. Вот и все. Это як бы, две-три основные мэты, якія ставіліся. Однозначно, что с тягом часу Ніна мусіць пашырацца, все ж таки, два чалавекі это не сур'ёзна, тым больш два чалавекі, якія адначасова працягваюць пісаць артыкулы на Ніву, тому что, иначе не зведем концы с концами. Ці будуть там гістаричні артикули на Ніні? У чим сенс? Вони будуть на Ніві, так? Ні, слухайте, глядите, артикули про жанчин, артикули будуть, которые там, наприклад... про жанчину історії, да, але коли у нас буде ННБай, у нас буде Ніна ННБай і умовна історія ННБай. Там буде артикул про історію, він буде і на основній сторонці історії, артикул про жанчину історії буде і на основній, і в історії, і в жанчинах. Конечно, Цягванне, коли це становиться бізнесом, так? Ці гэта ўплывае, як моцна ўплывае на цензуру, самоцензуру нашай Нівы? Ёсць тэмы, якія сёння скажу. У любым выданні будзе змаганне за прыярытэт між рэдактарам творчым і кіраўніком рэкламнага аддзела. І тут ужо хто атрымаецца мацнейшы, хто пераможа. Адназначна, што калі у нас гэты рэкламны аддзел, у нас ён стварыўся паўгода таму, таксама як пачаліся ўсе адносна радыкальныя рэформы, мы сутыкнуліся з спрэчнымі сітуацыямі, то бок калі у нас нейкія былі адпрацаваныя механізмы, як працаваць у творчых пытаннях ужо гадамі, дзесяцігоддзямі, окей, што рабіць з этычнымі праблемамі ў рэкламе, мы не ведалі. Таму мы памыляемся, мы, можа, нешта робім неправільна, але патрохі гэтыя механізмы выбудоўваюцца. Адназначна, я прывяду прыклад, быў гэты скандал з вадой Славнай, які я публікаваў у сябе ў сацыяльных сетках, вельмі такі спрэчны здымак, дзе з эратычным падтэкстам.
А у нас якраз от йшли перемови з Водою Славною про рекламу, вони вже нібито погодилися, і якби от ми про цей скандал пишемо, і у керівництва нашого рекламного відділу рве на себе волоси, що ви творите, вони ж від нас сидуть. Ну, ми відказуємо, що от не рубет, не хвалює, коли сиду будуть, вони прийдуть інші, рекламний відділ диктувати нам нічого не буде. Ось, ну, у виніку ми опублікували цю інформацію, і після Вода Славна була надзвичайно вдячна, що от ви про нас написали, тому однозначно програмуємо співпрацівництво. Я інше маю на увазі. Більше політики, менше реклами. Ну, якби покуль ні від одного рекламодавця я не чув такого потребування. Тобто той, хто міркує, що по політичних причинах він не може рекламуватися, він просто не рекламується. Такого, как хтось тим нав'язував, покуль не спотикалося. Ну, у мене відчування, що ні. Можливо, якби у когось там на підсвідомості щось спрацьовує, ну, покуль, якби, от, особисто я не зауважив, що щось змінилося. І знову таки, коли ми кажемо про узорну нашу ниву початку 20-го століття, коли ви проглядите усі номери, я то всі не проглядав, але ті, хто проглядав, мені казали, що за усі номери не було ні одного разу критики цара. От персонально цара. Тобто там міністри древні, які там опричники древні, а цар, ну, цар просто особно існує. Одрознення від той нашої ниви, критикувати Лукашенку ми собі дозволяємо. Що вже більший уровень свободи за тую нашу ниву купали. Ось, тому якби я не можу уявити, що в який момент ми відмовимося від політичних там тем, від некої соціальної, тому що, ну, якби я казав, що дві місії, одна це розповсюд білоруської мови, друга це вот, ну, інформування з білорусоцентричного, з патріотичного пункту гледження. І без політичних новинок неможливо цю виконати місію. На кон коментарів хочу задати питання. Скажіть, ці відсочуєте ви откуль, наприклад, ну, ці одні і ті ж люди пишуть коментарі, і кольки ввогуле, ну, скажімо так, людей активно удільничають в коментарях. Є некая така статистика? Коли я прийшов в нашу ниву, система праці з коментарями була вже обладнана. Тоді були часи нашмат більш репресивні і небезпечні, і попередні редактори, вони прийняли за аксіому, що ми не можемо підставляти людей. Тому у нас нема ніякого уліку IP-адресів, ніякої реєстрації. Тобто, коли нам раз на місяць після чергової заяви цих от русофілів, русофобів, всіх Дермантів, Шпаковських і всього іншого приходять звороти з міліції, що потребуємо проінформувати про авторство коментаря такого-то, такого-то, які на думку заявляльників ображає їх гонор і годність, все інше, ми відправляємо шаблон, що, на жаль, технічної можливості немає. І це абсолютно правда, технічної можливості немає. Можливо, у будущому ми трошки, все ж таки, часи зміняються, вже якби з коментарями можна робити нашмат більше всього цікавого і класного, але поки вони от у нас у стані таким от просто дошки. Коли казати про те, скільки там чоловік коментує, ну, за день приходить, ну, не веду, коля 800 коментарів. Ми, можливо, коля 1000 у пікові дні. Ранее гэтым нагружаліся прийманням, вичитуванням коментарів веб-редактора, після шукався вельми добрий, приємний, патріотичний чоловік з Харківщини, який написав, а давайте ви віддадите мені це на аутсорсинг. Я все одно, у нього існують проблеми зі здоров'ям, він з дому не виходить, він все одно цілий день за комп'ютером, а так от спричиниться до доброї справи. І він просто цілий день читає ці коментарі, видаляє те, що, ну, вже прямо ввогуле радикально може приносити які проблеми, все інше приймає. Ну, я примірюється так, 800 на день, з їх відсіюється, ну, процентів 10. Ну, існують, да, психічно хворі, які от просто ведут прописку сами с собой, пишут не по теме, все такое. Ну вот мы не можем не забанить ничего, технично просто не можем. А в будущем? Ну, коли перейдем до неких інших можливостей, да, нам буде простіше просто как зняти нагрузку з модератора, просто заблокувати чоловіка, как не дрив він голову. Внутри редакції велика існує великий поділ на два абсолютно відрізних міркувань. Андрій Денько, який тепер працює директором нашої ниви, він
свята верыць у тое, што мы калісьці да такога пройдзем, што прыйдзем, што інфармацыя будзе платная і все такое. Такі найлепшы ўзор, наколькі я разумею, існаваў у Даніі, калі дацкія СМІ ў адзін дзень дамовіліся і ўсе сталі платнымі. І чытача не было альтэрнатывы у тым, каб альбо ты плаціш, альбо ты не атрымаеш інфармацыю пра Данію, хто там каго дзе не забіў, все такое. Сітуацыя беларуская ў тым, што у нас побач, што мы існуем фактычна ў адной моўнай прасторы з Расіяй. Калі Тутбай, онлайнер, там, не ведаю, мы, усе іншыя дамовімся, што ад заўтра мы платныя, ну, чалавек проста пачне спажываць інфармацыю расійскага радыё Свабоды, і ты можаш шмат хто ўжо спажывае, як аказваецца, і першага канала. Гэта, на маю думку, гэта для інфармацыйнай бяспекі краіны горш, у разы горш. Это пункт першы. Другое, пра тое, што я казаў пра другую па чарзе звышмісію, можа не першая звышмісія, нашы нівы пра распаўсюд інфармацыі па-беларуску. То вот мы як бы умаляем людзей, што людзі добрыя, прачытайце хоць штосьці па-беларуску у нас, а пасля ў адзін дзень мы кажам, вот, ребята, давайте ад сёння яшчэ за гэта плаціце, за беларускую мову. Ну, яны адкажуцца. 500 прынцыповых чалавек нам па даляру плацяць, а іншыя проста развернуцца і сыдуць. Я не могу нават у тэорыі уявіць сітуацыю, што наша ніва, як партал, яна будзе платная. Ну, просто гэта тады будзе азначаць, што ўсё, для чаго мы да таго працавалі, гэта ўсё ў пустату. Страта аўдыторыі, проста імгненная. Але такіх тэмаў на нашай ніве не будзе. А што? Пра тое, як змяніць уладу, чаму? Напрыклад, было, калі казаць пра Каталонію, цяпер незалежна, а нас усё іншае. Для нас Каталонія цікавая як класны прэцэдэнт таго, як можна вярнуць мову, якая была ў заняпадзе, фактычна на дзяржаўны ўзровень, каб ёй валодалі ўсе, карысталіся ўсе школы, каб усе былі на ёй. Наша задача, як нашы нівы, напісаць такі артыкул, каб яго прачытаў Руды, Макей, Кабякоў, там ці хтосьці іншы, і данеслі да Лукашэнкі. Я не ведаю, ці Лукашенко чытае нашу ніву, пра тое, што вось існуе вот такі вот алгарытм, можна і нам падумаць. Адназначна, такія матэрыялы будуць, яны павінны быць, бо яны адпавядаюць тым стратэгічным задачам. Існуе такі рамантызаваны погляд, што СМІ гэта нейкі настаўнік, там, узор, все такое. СМІ гэта СМІ, гэта та інстытуцыя, якая распаўсюджвае інфармацыя. Третья власть. Четвертая. Третья это судовая. Я про то, что СМІ, яны у першую чаргу павінны інфармаваць. Пасля ўжо можа быць звыш задача там уплываць у нейкай ступені, все такое. Калі у нас атрымаецца яшчэ ўплываць, да, калі мы там будзем біць званы, все такое, там пра стан беларускай мовы, патрабаваць адкрыцця ў беларускамоўных класаў, все такое, і хоць адзін клас дадатковая открыться пасля трэба круто і класна, однозначно. Але я допускаю, што можа і не адкрыцца, да? Добре, можна. Нам просто прыйшло некалькі пытанняў у нашу суполку, таму я не магу іх не агучыць. Ёсць такі каментар. Калі зазірнуць у самы першы нумар той сапраўднай нашай нівы, то можна знайсці там наступныя радкі. Наша ніва — гэта газета не для рэдакцыі, але для ўсіх беларусаў, усіх тых, хто ім спагадае. Сёння гэта газета хутчэй толькі рэдакцыі. Вот я катэгарычна супраць гэтай фармулёўкі ў тым пытанні, што калі была інтэлектуальная газета, гэта была газета для інтэлектуалаў унутры рэдакцыі і тым, хто ім спачувае. А цяпер гэта выданне для ўсіх беларусаў. І яшчэ одно пытанне. Хацеў бы працытаваць допіс у Фейсбуку намесніка рэдактара нашай нівы Змітра Панкаўца. Спутнік — гэта зашквар. Пісаць для гэтага выдання, супрацоўнічаць, хадзіць у госці ці даваць інтэрв'ю гэтаму парталу амаральна. На руках прапагандыстаў Russia Today кроў тысячы украінцаў. Ужо толькі гэта павінна прымушаць быць разборлівым у сувязях. Пытанне. Наколькі дадзенае меркаванне адлюстроўвае пазіцыю рэдакцыі нашай нівы, улічваючы рэгулярныя перадрукі нашай нівы матэрыялу спутніка? Яно, па-першае, было таксама, это можна там назваць Facebook скандалам, або што хоць, усяму грамадству это абсалютна абыякава. До нас збіраўся прыйсці журналіст, які хацеў зрабіць для сайта Баш інтэрв'ю пра нашу Ніну. Ён
представить быўся пад прозвішчам, напэўна, сваім сапраўдным, якое у пашпарце, з ім пагадзіліся, дамовіліся на інтэрв'ю, а за дзень да інтэрв'ю я выпадкова даведаўся, што это вот журналіст, это адзін з аўтараў спутніка. Я ему написал, что давайте это, пробачьте, до побачення, нам не треба у редакції йти, от хто працює на спутнику, отримує так кисельова грошей. Гэта вот про тое, про там узаемоотносіся, ну все інше. На прес-конференцію «Спутник», а «Спутник» это вот, место проведения мероприятия, все інше, журналіст НН не пойдзе. Але чаму тады ёсць Про тое, перадрукі? што, про перадрукі. Ну, у прынцыпе, я пагаджуся, што, напэўна, тады, калі вот мы так это публічна прыгожа абвесцілі, трэба увесці забарону на перадруку інфармацыі са спутніка. Мы не зробім нічога абсалютна, паверце мне. То бок у іх існуюць свае плюсы, як некія, скажем так, інсайдерскія інфармацыі ў сілавых крыніцах, да, окей. Ну, ад таго, што мы возьмем это не ў іх, а ў кагось іншага, нічога для чытачоў не зменіцца. Таму я як бы гатовы вот прыйсці да хаты і нам напісаць у рэдакцыйным чаце, што ад заўтра мы адмаўляемся ад перадруку са спутніка. Без проблем. Чаму покажете? А? Скрин зробите. Чаму мы перадруковалі? Ну, як бы існуе, не ведаю, савецкая Беларусія. Таксама шмат ва ўспрыманні каго гэта абсалютнае зло. Але калі мы можам узяць зло і выкарыстаць яго для сваіх мэтаў, ну, вот это я утрырую, для мэтаў добра, ну чаму нам не зрабіць гэта? І прарэкламаваць зло. А я вот, да, про то, што прарэкламаваць зло, таксама, вот я, калі ішоў у журналістыку, у мяне спачатку быў вельмі, скептычны, крытычны падыход. Ну, вот вы читаете имёны аўтараў тых матэрыялаў, што вот прачыталі? Конечно. Конечно, потому что вот вы зацікаўленыя ў журналістыцы людзі і прыйшлі увогуле на сустрэчу у пятніцу ўвечары. А ўсім жа абсалютна абыякава. Ніхто не чытае імёнаў аўтараў. Усім усё адно гэта НН-наўскі артыкул альбо ўзяты са спутніка, са свабоды ці Тутбая. Гэта цынічная праўда, з якой трэба змірыцца і ну, просто не будаваць ілюзій, што для кагосьці прынцыпова аўтараў Зміцер Панкавец, Егор Мартинович ці Андрей Мелешков. Абсолютно по-прямому. Мне тогда питание. Ну как же своя монетизация должна быть? Как Конечно. можно ставить Все, не будем. Хорошо, при самом Давайте не будем. Традиційне питання, наша називається «Сустрэча розмови про свободу». Тому для головного редактора нашої Ніви свобода – це що? Вы ведаете, это вот, як это культурно патлумачыць, што я, вот, і мяркуючы па курсе НН, які ёсць, мы імкнемся максімальна адыходзіць ад абстрактнага і максімальна пераходзіць да канкрэтнага. То бок, калі б вот мне трэба было напісаць на нашай Ніве калонку, што такое свабода, я б сказаў, хлопцы, хто хоча, у каго ёсць хвілінка, напішыце вы, а я штосьці вот пакуль што працую з канкрэтнага. Са Шмаравідлам, магчыма, пра Шмаравідла гэта быў самы чытаны тэкст, ну ладно, другі па чытанасці тэкст ад пачатку года. Першае месца гэта пра онлайн з Дня волі, а другое это Шмаравідла, у беларускай версіі. Пад беларускую это прачыталі, ну, для 70 000 чалавек. Для мяне свабода гэта магчымасць самастойна прымаць рашэнні і магчымасць рэалізоўваць свае мэты нават глобальныя. Але, ну, это азначэнне вельмі крывое, вельмі да якога можна шмат прыдумаць крытыкі, і это будзе абсалютна справядлівая крытыка. Дякую.